Дээскалацыя паміж Менскам і Кіевам. Лукашенко павёў пра сустрэчу з прадстаўнікамі Зяленскага. Жаданне зарабіць грошы або шлях пазбегнуць турмы. Гісторыі беларусаў, якія пайшлі ваяваць за Расею. Да плюс 38 у Беларусі ідзе моцная спёка. Гэта аб'ектыў. Анастасія Русецкая. Вітаю спадарства і запрашаю на выданне. Паміж Менскам і Кіевам часовая дээскалацыя пасля прыпынення ў Беларусі работы рэтранслятораў для расійскіх ударных беспілотнікаў. Лукашенко сёння прызнаў, што прапанаваў прадстаўнікам Зяленскага дамаўляцца, а не выстаўляць ультыматумы. І запэўніў, што далучэнне Беларусі да вайны не ляжыць у інтарэсах Пуціна. Юлія Цяльпук працягне. І щоб ви знали, давайте дамаўляцца, а не даставаць кулакі. Гэтак Лукашенко адказаў Зяленскаму на ультыматум, высунуты 6 дзён таму. Ці Беларусь выключае рэтранслятары, якія карэктавалі атакі расійскіх дронаў па Украіне, ці гэта зробіць ЗСУ? если он думает, что можно так вот с нами разговаривать и еще втянуть нас в войну, то он должен понимать, что качество войны мгновенно изменится. Дыктатар вёў перамовы з прадстаўнікамі прэзідэнта Украіны і толькі пасля учорашняй заявы Зяленскага ретранслятори припинили свою роботу на території Білорусі. Лукашенко вырашыў агучыць уласнае падсумаванне кантактаў з Кіевам. Слушайте, мы с президентом России 1000 раз обсуждали эту тему. Ну как воевать против украинцев здесь, если с той стороны территориальные войска в основном? Мы также не хотим с украинцами воевать. Поэтому наша позиция, Андрей, чтобы ты понимал, миролюбивая. Ні Зяленскі, ні Лукашенко не паведамілі, хто з іх нейтралізаваў вежы, якія абслугоўвалі расійскі БПЛА на тэрыторыі Беларусі. Магчыма, што гэта узгодненая таямніца бакоў. Украінская ўлада, украінскі народ адчуў сваю моц, сваю сілу і могуць зараз дыктаваць свае умовы і Расіі, і рэжыму Лукашенко, які працуе на Расію таксама, які зарабляе грошы на крыві украінцаў. І вось гэта мова ультыматумаў, мова сілы, яна вельмі важная. Так ці інакш, расійскія дроны, што атакавалі Украіну з беларускага напрамку, яшчэ ў нядзелю перасталі лятаць уздоўж беларускай мяжы. Я достеменно знаю, що Україна дійсно серйозна. Мне вядома, што Украіна насамрэч усур'ёз мела на стале план знішчэння гэтых вежаў у рэтранслятораў. Не ведаю, артылерыяй ці дронамі, але сілавы варыянт існаваў нароўні з хакерскай атакаю, каб можна было іх зламаць праграмным шляхам. Не варта выключаць, што загад паступіў наўпрост ад Лукашэнкі пасля ўзгаднення з крамлёўскім калегам. Што б не казаў узурпатар, парамоц свайго адказу на украінскі удар, лёгка будзе у выпадку некага канфлікта ў краіне нанесці вялікі урон эканоміцы, стратэгічным некім аб'ектам, нафтаперапрацоўчым прадпрыемствам і так далей. Таму Лукашенко апошнім часам дэманструе, ну, скажем, пэўнае міралюбства. Больш на словах, конечно. Прыкрыць чорную паласу абвастрэння ў стасунках з паўднёвым суседам Лукашенко спрабуе светлымі памкненнямі. Праз памежны камітэт Міністэрства замежных справаў і асабіста прапанаваў украінскаму боку адкрыць для насельніцтва участак на супольнай мяжы ў Берасцейскай вобласці для ахвочых прыехаць на збор грыбоў і ягад. Подчеркиваем, это не политический жест. Это рациональное, продиктованное жизнью предложение в интересах простых людей, проживающих в приграничье. Лес для них – серьезное подспорье в домашнем хозяйстве. У адным з прапанаваных пунктаў прымежжа урочышчы селішча у 2024 годзе анансавалася будаўніцтва чарговай памежнай заставы з мэтаю ўзмацнення дзяржаўнай мяжы. Палітыкі жывуць заявамі войска паводле стратэгіі. ЗСУ не выключае новага наступу з тэрыторыі Беларусі і будзе ствараць новыя абарончыя брыгады ля мяжы. Наступ можа адбыцца і грыбною сцежкаю, лічыць ваенны эксперт.
Українська територія повністю замінована на кордоні з Білоруссю. Украінская тэрыторыя цалкам замінаваная на мяжы з Беларусю. Маем 1100 кіламетраў супольнай мяжы замінавана. Не выключаю, што прыдумалі размінаваць частку тэрыторыі, каб грамадзяне маглі туды хадзіць. Магчымасць наступу на гэтую тэрыторыю – варыянт. Я не выключаў бы. Лукашенко настойвае, што прапанова добрасуседская. Чтобы украинцы пришли к нам, как это было бы обычно. Але ці можа быць, як раней, пасля таго, як з беларускай тэрыторыі ва Ўкраіну прыйшла вайна? Юлія Цельпук, Белсат. 10 секцыяў ад прамысловай кааперацыі і імпартазамяшчэння да сацыяльнай палітыкі і аховы здароўя. Меншчына прымае 13-ы форум рэгіёнаў Беларусі і Расіі. Госці з Расіі працуюць разам з беларускімі калегамі не толькі ў Менску, але і Жодзіне, Нясвіжы, Фаніпылі і Ждановічах. Прымае расейцаў і Лукашенка, хоць напярэдадні заяўляў, што збіраецца з'язджаць у камандзіроўку. Працягне Ірына Дарафейчук. Время сейчас такое бешеное. Все крутится, вертится, порой не успеваешь посмотреть по сторонам. Пакуль на Меншчыне праходзіць 13-ты форум рэгіёнаў Беларусі і Расіі, Лукашенка зладзіў сустрэчу з расійскімі чыноўнікамі. Між іншага, з кіраўніцтвам Маскоўскай вобласці. Свои люди, чего тут сложная ситуация. Надо искать выход и в плане безопасности, в плане особенно экономики. И с кіраўніцай Совету Федерации Валентиной Матвиенкой. Я уже несколько дней перед этим форумом знаю, что вы у нас будете. Наталья Ивановна знает, что я вас жду. Есть о чем поговорить. При гэтым днямі Лукашенко заяўляў, што падчас форуму яго ў Беларусі не будзе. Форум регионов очень хорошая площадка для обсуждения текущих вопросов, не только текущих, но и стратегических. Поэтому надо будет вам этим заниматься, прежде всего, поскольку у меня тут длительная командировка. Сустрэча з Турчыным у аўторак была практычна адзіным з'яўленнем Лукашэнкі на публіцы цягам тыдня. Гэтая інфармацыйная ціша супала з дзеяннем ультыматуму Владзіміра Зяленскага, датычнага працы ў Беларусі рэтранслятораў, якія карэктавалі палёт расійскіх дронаў. Президенту Украины необходимо было сбить волну ситуации с обстрелом автобуса, где пострадали наши дети. Найбольш верагодна выглядае, што Лукашенко просто ад пачатку спужаўся украінскіх пагрозаў, хацеў збегчы з краіны з радыуса дзеяння хаймарсаў, але ў выніку, паколькі Кіеў фактычна пацвердзіў, што задаволены тым, як Менск выканаў кіеўскі ультыматум, все гэтага Лукашенко ўжо можа не так і баяцца, выглядае, што Кіеў можа зараз па ім і не ўдарыць. Сам Лукашенко на тэму рэтранслятораў не выказаўся дагэтуль. Мы некалькі дзён чакалі пра тое, ці будзе нейкія дзеянні з беларускага боку, а беларускі бок пастараўся не адсвечваць, не прымаць ніякіх рашэнняў у публічнай сферы, але ў выніку тут все захавалі твар, і вот для захавання твару Александру Лукашенко было зручна нічога не сказаць. Сёння ж Лукашенко зноў намякнуў на хуткі контакт з Путіным. Я ему сейчас скажу. Кремль, у сваю чаргу, адмаўляе ціск на Беларусь, пра які напярэдадні паведамляла выданне Wall Street Journal. Что касается сообщения вот этого издания, о котором вы упомянули, то это абсолютно не соответствует действительности. У нас есть союзное государство, у нас целый перечень совместных проектов, которые на повестке дня. У нас наиболее продвинутая форма интеграции с Белоруссией, которая продолжается, и Беларусь является нашим ближайшим союзником. Наколькі можна верыць падобным заявам? Ад пачатку вайны Кремль не то, што атрымліваў ад Лукашэнкі, а просто браў ад Беларусі ўсё, што хацеў, карыстаў тэрыторыю Беларусі, як толькі Кремлю было цікава. І калі зараз пабачым сапраўды, што спыняцца сістэмна атакі расійскіх беспілотнікаў на Украіну праз Беларусь, гэта будзе значыць, што сітуацыя змянілася не дзякуючы волі Лукашэнкі ці волі Кремля, а дзякуючы волі і моцнай пазіцыі Кіева. Путін жа сёння правёў аператыўную нараду з чальцамі Савету бяспекі, дзе паводле выдання РБК абмяркоўваліся акурат стасункі з найбліжэйшымі суседзямі. Ірына Дарафейчук, Белсат. Беларусаў вярбуюць на вайну супраць Украіны праз знаёмых, абвесткі пра высокааплатную працу і нават у расійскіх турмах. Улады ж Беларусі пры гэтым фактычна спрыяюць такому вербаванню. Пра гэта ў новым расследаванні Белпол. Таксама ў ім сведчанні беларусаў, якія ваявалі на баку Расіі, а пасля трапілі ў палон. Как это вообще произошло? Как вы приняли решение? И советовались ли с кем-нибудь с родных?
не советовался. Произошло, попал, то есть в места лишения свободы, получил срок и предложили пойти на СВО, так как бы получишь свободу и не депортируют с Российской Федерации. После окончания отбывания наказания меня должны были депортировать в Беларусь. И я просто не предполагал все, что происходит на СВО. Я не думал, что так все жестоко. Паводле расследавання наймітам абяцаюць вялікія грошы, зняцце судзімасці, расійскае грамадзянства і службу нібыта далёка ад фронту. Але на практыцы людзей пасля кароткай падрыхтоўкі адпраўляюць у штурмавыя падраздзяленні. Больш пра расследаванне Белполу ў студыі Белсат. У Гданьску распачалася 5-я канферэнцыя па аднаўленні Украіны. Топ-чыноўнікі і бізнэсоўцы з усяго свету з'ехаліся, каб абмеркаваць адбудову Украіны пасля вайны, у тым ліку падпісаць рэальныя інвестыцыйныя дамовы. Удзел у форуме ўзяла і Святлана Ціханаўская, і яна паразмаўляла з лідарамі шэрагу краінаў, а таксама сустрэлася з былым прэзідэнтам Польшчы, нобелеўскім лаўрэатам Лехам Валенсай. Працяг у наступным сюжэце. 5 гадоў вайны Расіі ва ўкраіне і 5-я канферэнцыя аб аднаўленні Украіны. Люгана, Лондан, Берлін, Рым, а сёлета Гданьск. Адкрываючы форум, Дональд Туск падкрэсліў сімвалізм сёлетняга месца сустрэчы. Гданьск – гэта і прыклад цуду пасляваеннай адбудовы і калыска руху «Салідарнасць». Пані, панów premierów, prezydentów, przewodniczących. Тысячы людзей, прэзідэнты, прэм'ер-міністры, кіраўнікі, прадпрымальнікі, менеджеры прыехалі ў Гданьск. Цягам 2 дзён яны разам будуць працаваць над гэтым вялікім праектам аднаўлення Украіны пасля вайны. Асабліва цёпла я хачу прывітаць суарганізатарку гэтай сустрэчы, прэм'ер-міністрку Украіны Юлію Свірыдэнку. Юлія, адчувай сябе як удома. Акурат на канферэнцыі анансавалі першы транш даўгачаканай 90-мільярднай пазыкі ад еўразвязу. 3 мільярды 200 мільёнаў еўра. Поўную суму Украіна атрымае цягам 2 гадоў. Паводле прэм'ер-міністркі Юліі Свірыдэнкі грошы скіруюць наўперш на ўмацаванне абароны, падтрыманне макраэканамічнай стабільнасці і адбудову энергетычнай інфраструктуры перад зімою. На працягу наступных 2 дзён гэтай канферэнцыі мы чакаем больш за 160 пагадненняў, якія павінны быць падпісаныя на сумы звыш 10 мільярдаў еўра. Яны накіраваныя на аб'яднанне рэсурсу і магчымасцяў у 5 вымярэннях: інтэграцыі ў еўразвяз, чалавечага капіталу, бізнесу, а таксама мясцовага і рэгіянальнага развіцця. І ўпершыню сёлета ў Гданьску мы таксама маем фокус на абароне. Старшыня Еўракамісіі Урзуля фон дер Ляйен ва ўступнай прамове запэўніла, што еўрапейская дапамога Украіне застаецца. Як доказ, еўразвяз дадаткова вылучыць 6 мільярдаў еўраў на вытворчасць беспілотнікаў. Фон дер Ляйен таксама заявіла, што пачаўся першы этап перамоваў ЕЗ-Украіна. Калі вы інвестуеце ва Ўкраіну, вы інвестуеце ў Еўропу, не толькі ў эканоміку памерам каля 200 мільярдаў еўра, але і ў будучага чальца адзінага рынку памерам каля 20 трыльёнаў еўра. Еўрапейскі шлях Украіны – гэта вельмі моцная прапанова, і менавіта таму цяпер час інвеставаць ва Ўкраіну. У форуме удзельнічае Святлана Ціханаўская. На палях канферэнцыі яна абмеркавала з міжнароднымі лідарамі ролю Беларусі ў рэгіёне, асабліва ў святле апошніх падзеяў у беларуска-украінскіх адносінах. Таксама Ціханаўская сустрэлася з былым прэзідэнтам Польшчы і лаўрэатам Нобелеўскай прэміі міру Лехам Валенсам. Яна адзначыла, што досвед польскай салідарнасці застаецца крыніцай натхнення для беларускага дэмакратычнага руху. Дэлегацыі 61 краіны і бізнэсоўцы працягнуць працу на канферэнцыі аб аднаўленні Украіны і заўтра. Зміцер Смак, Марыя Сысой, Белсат. Венесуэла накрыла адна з наймацнейшых прыродных катастрофаў за апошняе стагоддзе. Менш як за хвіліну ў краіну скаланулі 2 магутныя землятрусы. Паводле апошніх звестак загінулі больш за 160 чалавек, амаль 1000 параненыя. Улады ўвялі надзвычайнае становішча. Найбольшае разбурэнні ў Каракасе і прыбярэжным штаце Лагуайра. Яго ўлады назвалі зонай бедства. На месцы працуюць ратавальнікі, у шпіталях разгорнутая экстранная дапамога для сотняў пацярпелых. Пры гэтым колькасць ахвяраў можа істотна вырасці, бо пад заваламі могуць заставацца людзі.
У былога добраахвотніка, палітвязня Васіля Верамейчыка сур'ёзныя праблемы з сэрцам. Паводле ягонай жонкі гаворка можа ісці нават пра перанесены інфаркт. Яго ўключылі ў гуманітарны спіс палітвязняў, якім патрэбнае тэрміновае вызваленне з прычыны стану здароўя. Паводле Яўгеніі Верамейчык, яшчэ ў СІЗА палітвязень скардзіўся на боль у грудзях, галавакружэнне і ацёкі, аднак належнай медычнай дапамогі не атрымаў. У шклоўскай калоніі Васілю правялі абследаванне і прызначылі адразу некалькі моцных сэрцавых прэпаратаў. Сітуацыя паводле родных асабліва небяспечная яшчэ і таму, што ў Верамейчыка ёсць спадчынная схільнасць да сэрцава-судзенных хваробаў. У пачатку чэрвеня, як сцвярджае сям'я, Васіля мусілі перавесці ў бальніцу пры СІЗА нумар 1 для аперацыі на сэрцы. Але замест гэтага палітвязень апынуўся ў ПКТ. Летась экс-каліноўца Васіля Верамейчыка пакаралі 13 гадамі калоніі. Заходняя Еўропа пакутуе ад спёкі. Экстрэмальныя тэмпературы паралізуюць транспарт, зменяюць расклады працы і вымушаюць медыкаў працаваць у надзвычайным рэжыме. Пры гэтым трапічны фронт накіроўваецца ў бок Беларусі. У апошнія дні чэрвеня тэмпература можа сягнуць нават 38 градусаў. Руслан Ігнатовіч. Заходнюю Еўропу накрыла хваля анамальнай спёкі, якая ўжо прывяла да чалавечых ахвяраў. У Францыі зафіксаваны як мінімум 40 смерцяў ад наступстваў спёкі і купання ў недазволеных месцах. У Італіі надзвычайнае становішча абвясцілі ў 15 найбуйнейшых гарадах, а ў Іспаніі тэрмометры паказалі гістарычны максімум каля плюс 44 градусаў. Каб мінімізаваць наступствы спёкі, еўрапейскія краіны робяць экстранныя захады. У Вялікай Брытаніі абвешчаны чырвоны ўзровень небяспекі. Больш за 1000 школаў скасавалі заняткі. Школа проста цудоўна пастаралася ў плане таго, што яны арганізавалі для дзяцей. У іх ёсць адмысловы пункт з сонцаахоўнымі сродкамі і запасныя галаўныя ўборы. Па ўсёй школе абсталявалі шмат пунктаў з вадою, нават са смакам мяты, агурка і лайма, якая дзецям вельмі падабаецца. Яшчэ ў школе яны з задавальненнем шмат гуляюць з вадою. На гульнявой пляцоўцы яны змакрылі проста да ніткі. Але ў школе нам сказалі кожны дзень прыносіць запасны камплект адзення на змену. І гэтае развязанне выдатна спрацавала. У Нідерландах навучальныя установы пераходзяць на спецыяльныя расклады працы, а ў гарадах разгортваюць сетку грамадскіх зонаў ахалоджвання у бібліятэках і гандлёвых цэнтрах. Гэты гарачы паветраны фронт ужо сунецца ў бок усходняй Еўропы і бліжэйшымі днямі ахопіць і Беларусь. Белгідрамет абвясціў аранжавы ўзровень небяспекі на канец тыдня. У пятніцу і суботу на захадзе і паўднёвым захадзе краіны чакаецца да плюс 30-33 градусаў. Сапраўдны пік спёкі прагназуецца на пачатак наступнага тыдня. У асобных паўднёвых і заходніх раёнах паветра можа прагрэцца да анамальных плюс 38. Медыкі заклікаюць грамадзянаў менш бываць на сонцы, піць дастаткова вады, пазбягаць цяжкіх фізічных нагрузак, не ўжываць алкаголю і выконваць правілы бяспекі падчас адпачынку на вадаёмах. Руслан Ігнатовіч, Белсад. Чарговая неспадзяванка на футбольным чэмпіянаце свету. Зборная Паўднёва-Афрыканскай рэспублікі ў вызначальным матчы нечакана перамагла Паўднёвую Карэю 1-0 і здзейсніла ўражальны скачок з апошняга месца ў групе на другое. Гэта дазволіла афрыканскай камандзе трапіць у 1/16 фіналу, дзе яна згуляе з Канадаю. Матч пройдзе 28 чэрвеня ў Лос-Анджелесе. Па выніках матчаў трэцяга туру групавога этапу чэмпіянату, што завяршылася мінулай ноччу, вызначыліся каманды, якія ўжо дакладна працягнуць барацьбу на мундыяле. Разам з паўднёва-афрыканцамі далей крочыць і Мексіка, якая мае ў актыве 3 перамогі. Квартэт Б у 1/16 фіналу мундыялю дэлегаваў адразу 3 зборныя. Гэта Швейцарыя, Канада і Боснія і Герцагавіна. З няпростай групы С ў плэй-офф прабіліся Бразілія і Марока. Увечары працяг футбольнага балявання, а 22 гадзіне менскага часу адразу 2 матчы: Эквадор-Нямецчына і Кюрасаў-Кот-Д'Івуар. Купалле – магічнае свята летняга сонцастаяння, калі прырода дасягае вяршыні росквіту. У купальскую ноч нашыя продкі шукалі папараць-кветку, якая паводле павер'я давала чалавеку чароўную сілу.
Даўней купалле святкавалі ў ноч з 21 на 22 чэрвеня, самую кароткую ў годзе. Пасля ж прыняцця хрысціянства святкаваць пачалі і ў ноч святога Яна з 6 на 7 ліпеня. Гэтак увесь перыяд з канца чэрвеня да пачатка ліпеня можна лічыць купальскім. На адзначэнні свята на беразе Вяллі пабывала Глафіра Жук. У Вільні беларусы адсвяткавалі купалле на беразе Вяллі. Каля 100 чалавек сабралося ў гэты вечар правесці традыцыйныя абрады. Сустрэчу арганізавалі клуб «Сябрына» і аб'яднанне «Беларускі цуд». Купалле – адно з найстаражытнейшых беларускіх народных святаў, звязанае з днём летняга сонцастаяння. Яго часта святкуюць у ноч 6 на 7 ліпеня, бо традыцыя з часам злучылася з хрысціянскім днём Яна Хрысціцеля. Але многія адзначаюць бліжэй да сапраўднага дня летняга сонцастаяння. А так мы каждое лето у бабушки в деревне, там со всеми этими обрядами там языческими. У нас как бы христианство как-то не очень сильно там было. И каждый год в деревне костры полили, там прыгали около речки обязательно, всей деревней. Многія прыйшлі ў нацыянальных беларускіх строях. У праграме святкавання было некалькі канцэртаў гуртоў «Барана» і «Ойра». Таксама народныя танцы і спевы. Сярод удзельнікаў прыцягнула ўвагу пара беларускія і аўстралійца. Яны сыгралі на скрыпцы, цымбалах і бубне. Пацікавіліся іх гісторыяй знаёмства. Познаёмились тут, у Вильни, в конце 2024 года, когда я сюда переехала. Мы ободва музыканты, и просто познайомились на подставе музыки, решили поиграть разом. Я что-то показала из белорусской традиционной музыки, Морган показал мне из румынской, клезмерской музыки. I've had quite limited exposure. У мяне быў даволі абмежаваны досвед знаёмства з беларускай культурай. Пераважна гэта было тут, у Літве і ў Польшчы. Але гэта вельмі цікава, вельмі прыемна граць для танцораў, вельмі прыемна граць на канцэртах. Таму так, я хацеў бы больш наведваць такія імпрэзы, больш вывучаць мову і больш знаёміцца з музыкаю. Сярод пачастункаў на купалле юшка. Гэта традыцыйны суп з рыбай гародніны. З напояў сапраўдны беларускі крупнік. Это купальская такая вадкость, якая робіцца з зёлак. Звычайна ці сёлета сабраных, ці мінулагодніх, якія сабраныя менавіта на купалле, калі зёлкі набіраюць самую моц і самыя карысныя всякія рэчывы. І карацей, тут чабор, ліпа і крышачку іншых травак на мой густ. Потым все гэта заварваецца, запарваецца разам з мёдам і атрымліваецца крупнік. Ахвотныя скакалі праз вогнішча, а дзяўчаты сплялі вянкі з палявых кветак і запусцілі іх па рацэ. Паводле традыцыі такі абрад лічыўся варажбою на лёс і кахання. Калі вянок плыў роўна і далёка, гэта абяцала шчасце і добрыя змены. А калі спыняўся каля берага, наадварот. Для ўдзельніц гэта не толькі прыгожы купальскі рытуал, але і спосаб дакрануцца да традыцыяў продкаў. Глафіра Жук, Белсат. І ў аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Больш навінаў шукайце ў сацыяльных сетках і на старонцы нашага тэлеканалу. Інфармацыйны вечар на Белсаце працягнем разам з Віталём Бабіным, якому я і перадаю слова. Вітаю. Ці ведаеце, якую асноўную мэту пераследуюць беларусы, якія едуць ваяваць ва ўкраіну на баку Крамля? Сведчанні палонных суайчыннікаў, якія сабрала ініцыятыва «Белпол» сёння ў нашым эфіры. Пагаворым і пра тое, што абмяркоўвалі Лукашенка і прадстаўнікі Уладзіміра Зяленскага ў Менску падчас ультыматуму кіраўніка ўкраіны. Запрашаем. Студыя «Белсат», праз імгненне, заставайцеся з намі. Гэта студыя «Белсат», Анастасія Русецкая, Віталь Бабін. І пачынаем традыцыйна з нашага пытання, якое мы для вас падрыхтавалі. Сёння пытанне, чаму, на вашу думку, адключылі рэтрансляторы.
Менавіта тыя, якія дапамагалі кіраваць расійскія дроны падчас атакаў на Украіну. І маем для вас 4 варыянты адказаў. Лукашенко дамовіўся з Зеленскім, Лукашенко дамовіўся з Пуціным, не было ніякіх рэтранслятораў, альбо Лукашенко папросту перапужаўся. Калі ласка, галасуйце, калі маеце сваю іншую версію, можете пісаць у каментарах. Ну так, перапужаўся, ні з кім не дамаўляўся, сам вырашыў іх паздымаць. Разам з тым прапаганда цвердзіць, што нібыта ніякіх рэтранслятораў і не было, і вось пасля гэтых заяваў, што Лукашенко выканаў ультыматум Кіеву, і расійскія дроны ўжо не выкарыстоўваюць паветраны калідор у Беларусі, у бой, як кажуць, уключылася беларуская прапаганда. Задача досыць складаная – адбяліць гонар Лукашэнкі, які пайшоў на гэткія саступкі. Брама ў беларускае неба зачынілася перад носам расійскіх шахедаў раптоўна. Да 22 чэрвеня маніторынгавыя каналы штодзень паказвалі, як расійскія беспілотнікі ляцяць бамбіць Украіну праз беларускі паветраны калідор. У мінулую пятніцу Зеленскі паставіў Лукашенку ультыматум прыбраць рэтрансляторы, якія дапамагаюць расійцам кіраваць дронамі. Калі ён гэта не зробіць, зробім мы. Пакуль гадзіннік ультыматуму цікаў, Лукашенко 4 дні маўчаў, а на 5-й праз кіраўніка Гомельшчыны перадаў жыхарам поўдня заклік не хвалявацца і вырашыў з'ехаць з Беларусі невядома куды. У меня тут длительная командировка. Красамоўныя загалоўкі не толькі украінскіх медыяў, але і расейскіх пра тое, што так званы галоўнакамандуючы спалохаўся, адключыў рэтрансляторы, пакінуў пазіцыю і сам зрабіўся беглым, прымусілі прапагандыстаў шукаць апраўданні. Наконт нейкіх рэтранслятораў, якія нібыта спынілі працу, мы ўвогуле не бачылі ніякіх доказаў іх існавання. Класічную тактыку адмаўлення відавочнага, як некалі з катаваннем палітзняволеных, падхапілі шматлікія праўладныя медыі. Але сёння сам Лукашенко прызнаў, што меў размову з прадстаўнікамі Зеленскага і пастанавіў дамовіцца. На этом месте недавно были представители Зеленского. Им прямо сказал: давайте, ребята, договариваться. Надо договариваться существенно. Не надо пылить. Не надо кричать, не надо пытаться в морду. Пакуль Кремль не пагаджаецца сесці за стол перамоваў з Зеленскім, Лукашенко, наадварот, дэманструе згаворлівасць. Але наперадзе ў яго яшчэ абяцаная размова з Пуціным, якая можа зноў адкарэктаваць паводзіны афіцыйнага Менску. Зміцер Смак, Белсат. На сувязі палітолог, прафесор Киевского університету Петро Ілліччук. Добрый вечер, спадар. Добрый вечер. Добрый. Ваша версія якая? Чаму рэтрансляторы гэтыя перасталі працаваць, і іх ввогуле не было? Ну вось ёсць заява Владимира Зеленскага, а ёсць заява і прапагандыстаў беларускіх. Лукашенко ввогуле сустрэўся з прадстаўнікамі прэзідэнта Украіны. Што адбылося? Ну, я думаю, що Лукашенко міг зважити якісь там свої за і проти. Там, в принципі, наприклад, сьогодні зранку дрони СБУ атакували нафтопереробний завод в Уфі, це Башкортостан. Ну, м'яко кажучи, не дуже близько від України, але атакують. І я думаю, що Лукашенко просто це все проєктує на себе, якось не дуже хоче в цій ситуації конфліктувати. Тобто, з одного боку, росіяни тиснуть, щоб він їм допомагав. З іншого боку, оці всі ситуації пов'язані з Україною. Він, мабуть, якось хоче всидіти одночасно на всіх стільцях. І щось, відповідно, якось маніпулювати ці всі історії, видаватися з одного боку союзником Путіну, але водночас якось так не влазити сильно у війну, щоб це не загрожувало йому особисто. Ну, от і ці всі маніпуляції, власне кажучи, починаються. Я хотів би сказати, що в Україні ніхто нічого про якийсь там візит до Лукашенка, якихось делегацій з України не знає. Це не означає, що їх не було автоматично. От, але, повторюся, ніякої інформації, ні офіційної, ні неофіційної, ні там якихось чуток, нічого такого не було. Тому могло бути щось таке? Ну, могло. З іншого боку, знаючи, як любить Лукашенко вигадувати факти, чесно кажучи, мене абсолютно нічого в цій ситуації не здивує. От, не виключено, що це, як то кажуть, така достатньо віртуальна зустріч, яка
була покликана обґрунтувати, чому, наприклад, там Лукашенко пішов на компроміси. Це не тому, що він, наприклад, прийняв ультиматум. Ні, от він провів переговори, і за підсумками цих переговорів домовився про такий жорсткий нейтралітет. Спасибо, Пятро, але варта таксама узгадаць, што падчас таго, як прэзідэнт Украіны выстаўляў гэты уласна ультыматум, ён казаў пра тое, што чакаюць ад Менска крокаў, пра якія гавораць па непублічных каналах. Магчыма, менавіта такая сустрэча і магла быць, то есть непублічная, і Украіна не пацвердзіць адпаведна гэтую сустрэчу. Датычна ультыматума яшчэ прагучала пра нафтаперапрацоўчыя заводы, пра тое, што дапамагае і бензінам у тым ліку Беларусь Расіі. Ці, на вашу думку, у гэтым пытанні будуць пэўныя змены з боку Лукашэнкі? Так, і там ще, крім того, сьогодні була ще нова заява про те, що, знову ж таки, з боку України, про те, що нібито в прикордонних районах Білорусі готується інфраструктура для ведення бойових дій. І так само Україна чекає, що ці всі дії, вони зупиняться. І крім того, ще така дуже дивна була заява, яку так само в Україні якось дуже дивно сприйняли, м'яко кажучи, це оця заява про те, що нібито там Білорусь готова відкрити кордон, здається, в Рівненській області, для того, щоб там бажаючі могли на території Білорусі зайнятися, з українського боку, зайнятися збором грибів та ягід. Чесно кажучи, якось достатньо дисонує це все з всім тим, що відбувається в реальності, і якось, як це все сприймати, чесно кажучи, я не до кінця розумію. Але, дійсно, да, були відповідні заяви щодо нафтопереробних заводів. Я якось слабко собі уявляю, що Білорусь зменшить постачання відповідних нафтопродуктів до Росії, яка зараз інтенсивно шукає будь-які засоби, як відновити свої запаси нафтопродуктів, тому я, чесно кажучи, не знаю, яка тут буде реакція і що буде далі за цим. Яким чином тут якісь варіанти були в цій ситуації визначені, тому мені важко це все коментувати, але останнім часом занадто багато, знаєте, якихось дуже дивних заяв. Зрештою, калі прагучаў ультыматум Уладзіміра Зеленскага на мінулым тыдні, увесь час Лукашенко маўчаў, як бы не каментаваў гэтай справы. Сёння ўскосна ён як бы закрануў гэтую тэму, і то, так вось, скажем, пракаментаваў не наўпрост. А разам з тым і чыноўнікі, і беларуская прапаганда пастаянна падавалі розныя версіі. Чаму так адбылося? Давайте паслухаем каментар вайсковага эксперта Івана Ступака і вернемся да размовы. Некалькі дзён Лукашенко трымаў паўзу, і не было ягонага характэрнага адказу. Наркаман там, укалоўся. Нічога гэтага не было. Думаю, прапаганда Лукашэнкі не мае адзінай пазіцыі ад адміністрацыі. Як на гэта рэагаваць? Таму яны нават выдаляюць свае першыя публікацыі, бо гэта была самадзейнасць. Зараз яны павінны атрымаць метадычку, як гэта бачыць кіраўнік акупацыйнага рэжыму. Спадара Петро, на ваш погляд, чаму ввогуле ён гэта ўсё каментаваў у прысутнасці гасцей з Расіі? І ввогуле казаў увесь час, што гэта Украіна, не маўляў, хоча ўцягнуць у вайну Беларусь, тады як насамрэч гэта ж робіць Расія, і нават пра гэта ёсць адпаведныя публікацыі. І сам Лукашенко нават казаў, што Пуцін з ім размаўляў, прапаноўваў, а потым яны пагаварылі і вырашылі, што гэта будзе невыгадна нікому, ні Крамлю, ні Беларусі, ні Украіне. Це, знаєте, це така дуже давня традиція. Він же не може просто так взяти і відповісти на ультиматум. Це значить, що він якби на це відреагував. Значить, він якби ставить його достатньо серйозно. Це як Путін робить так само. Він же ж не відповідає прямо. Він завжди там збирає якусь там нараду, якісь там відповідні інші збори. І там, от між іншим, там нібито якісь вони дуже важливі питання обговорюють, там якоїсь там співпраці і так далі. А потім так, між іншим, там теж були такі розмови, але ми це все вирішили. Тобто, що нібито це не якесь там питання номер 1, а там питання якогось 10-го порядку. Це вся драматургія цієї самої системи і цих совкових начальників, якими, безперечно, є Лукашенко і Путін. Ця вся драматургія тут, я думаю, дотримується, і тому чекали якийсь відповідний інформаційний привід, і щоб водночас показати, що, дивіться, це не проти Росії, що ми з Росією тут якби дружба,
союзництво, і навпаки, це якби от в інтересах Росії і в результаті от якихось відповідних домовленостей з Росією, що це якби виважена спільна позиція. Тут ця вся апаратна логіка і ці всі апаратні ігри, вони на першому плані, і я думаю, що тут більше турбується про те, як це все буде сприйматися ззовні, аніж, я думаю, в самій Білорусі. Зрэшты, сёння прэс-служба Крамлю пракаментавала публікацыі шэрагу заходніх медыяў, што Расія схіляе Лукашэнку да паўнавартаснага ўдзелу ў вайне супраць Украіны. Раней Wall Street Journal паведаміла, што Масква цісне на Менск, каб той узмацніў падтрымку так званай СВА, інакш расейцы пагражаюць спыніць фінансавую падтрымку беларускага рэжыму. Давайте паслухаем і вернемся да размовы. Абсолютно не соответствует действительности. У нас есть союзное государство, у нас целый перечень совместных проектов, которые на повестке дня. У нас наиболее продвинутая форма интеграции с Белоруссией, которая продолжается, и Беларусь является нашим ближайшим союзником. На вашу думку, якім чынам цяпер Масква все ж таки выбудоўвае стасункі з Менскам? Ёй патрэбны удзел такі, як, напрыклад, быў у 22-м годзе, калі тэрыторыя выкарыстоўвалася, калі, напрыклад, можа быць адкрыты новы фронт альбо больш масавы ўдзел беларусаў у вайне, ці ўсё ж такі не? Ну, я думаю, що, звичайно, вони б хотіли. І, звичайно, там є якісь відповідні плани, вони можуть бути. І, звичайно, що це якби може бути частиною якогось відповідного плану. З одного боку, погрожувати північним областям України, і навіть Києву, і, власне, розтягувати таким чином сили України, і використати це як відповідний аргумент для тиску. Зрозуміло, що росіяни від цього всього не відмовилися і не можуть відмовитися. З іншого боку, ну я так припускаю, що, мабуть, якраз цими своїми НПЗ Лукашенко може обґрунтовувати те, чому це робити не варто і чому треба все ж таки утримувати статус-кво. Принаймні, судячи з активності Лукашенка, в мене таке відчуття, що він, м'яко кажучи, не дуже добре на цю всю ідею дивиться. Тому я думаю, що да, росіяни, безперечно, будуть і тиснуть, і будуть тиснути. І зрозуміло, що Путін, особливо зараз, в нинішній ситуації, ну, коли, м'яко кажучи, він виглядає і в очах своїх власних громадян не дуже добре, ну, йому треба якісь перемоги. Треба показати, що от вам ми там буквально зараз можемо переломити ситуацію на фронті там. І зрозуміло, що було б дуже ефектно, якби, наприклад, це підтрималося якимось новим наступом на Київ. І це б, навіть якби це якогось відповідного ефекту не призвело, і призвело б лише до якихось значних втрат, ну це була б медійна картинка, яка би могла би допомогти, наприклад, Путіну всередині Росії перезавантажити настрої, особливо там напередодні виборів Думу. Так що, в принципі, сценарій, я думаю, цілком може існувати в голові самого Путіна, але зрозуміло, що в цій ситуації тоді Лукашенко – це просто розмінна монета, яку, як то кажуть, треба використати одноразово з метою якоїсь відповідної ефектної картинки, що буде далі, не сильно когось цікавить. І я думаю, що Лукашенко це теж прекрасно розуміє. Тому ці не показує ситуація з ретрансляторами, що у будь-якому випадку з примусу такого від Путіна Лукашенко вивіжеться? Ну, поки що викручується, але ми ж не знаємо, я принаймні не знаю, знову ж таки, які там аргументи і інструменти може Путін застосувати, наскільки далеко він може піти у застосуванні цих самих аргументів і інструментів. Ми цього не знаємо. Тобто, ну, те, що цей сценарій, він якби існує, це якби факт. Можливо, Путіна цілком, наприклад, на даному етапі може задовольнити просто факт існування цього сценарію, щоб якби він існував, щоб він існував в медійному просторі і якби впливав, наприклад, на ухвалення рішень українським політичним керівництвом. Але не обов'язково його якби реалізовувати, а от просто, щоб він постійно був присутній в інформаційному просторі, так або інакше, для чого достатньо проводити якісь навчання, таскати орешник там і тому подібне. Спадар Петро, як ви думаєте, коли Владимир Зеленський ставив гэты ультиматум Лукашенку, ён ведаў, што Лукашенко дасць заднюю, альбо могло ўсялякае быць, і давялось бы ўсё ж таки на гэтыя пагрозы адказваць сапраўднымі нейкімі дзеяннямі з боку Кіева, і ці разлічвалі яны, да чаго гэта можа прывесці? Ну,
щоб не впадати в конспірологію, знаєте, звичайно, можна зробити припущення, що це, скажімо так, були якісь попередні контакти, і, наприклад, там Лукашенко заявив приблизно, що от він може піти на відповідні кроки, лише якщо, наприклад, це буде подано як якийсь своєрідний ультиматум, і він зможе це все презентувати Путіну як пряму загрозу для, наприклад, постачань нафтопродуктів для російської армії і тилу зараз, і відповідно от буде представиться як те, що він змушений йти на відповідні якісь поступки на даному етапі і, наприклад, в даний момент. Але, знову ж таки, це лише якісь відповідні припущення. Я все ж таки підозрюю, що, мабуть, з якихось причин, коли президент України говорив про цей самий ультиматум, він, мабуть, мав обґрунтовані причини вважати, що якісь відповідні поступки з боку Лукашенка будуть. А на чому ґрунтувалися ці його припущення, мені сказати важко. Дякую вялікі за гэтую размову. Петро Лішчук, палітолог, прафесор Київського національного університету, быў з намі на відэасувязі. Тэма, якую мы вам абяцалі, ініцыятыва Белпол апублікавала відэа з палоннымі беларусамі ва ўкраіне. Героі матэрыялу распавялі, як падпісвалі кантракты ў Расіі, чым займаліся раней, а таксама ці зацікаўлены Александр Лукашенко ў тым, каб вызваліць іх з украінскага палону. Прэм'ера гэтага фільму адбудзецца сёння на Белсаце а 21:05 паводле беларускага часу, адразу пасля студыі Белсат, а фрагмент ужо цяпер вашай увазе, пасля чаго ў эфіры з'явіцца прадстаўнік ініцыятывы Владимир Жигар. У нас за наемничество есть статья. Я интересовался по поводу того, что звонил домой, узнавал, что меня ждет на территории Беларуси. То есть ходили узнавать, то говорят, что ничего тебе не будет. Если ты бы воевал бы за украинцев, то тебя бы осудили. Так как ты воюешь за Россию, то есть Россия с Белоруссией, они как бы союзники, то есть, ничего не будет. Это кто он так и сказал? Там я звонил знакомым, они ходили в военкомат, в РОВД, говорят, что ничего не будет, не переживай. Что если бы за Украину ты бы пошел бы воевать, то тебя ждал бы там. Потому что Лукашенко, я как понял, с Путиным они союзники, то есть такая ситуация. Как вы видите свое будущее и отелить? На что вы надеетесь? Да домой бы, да ладно же не домой, вообще отсюда бы уехать. Я спрашивал у некоторых ребят, говорю, зачем? Денег заработать. Белорусов? Да. Молодые? Молодые, да. Достаточно. А много денег заработали? Я не знаю. Обещают что-то там $20 тысяч. 20-25. Это большие деньги для Беларуси? Для Беларуси, конечно. Владимир Жигар, прадстаўнік Белпол нашай студыі. Добрый вечар. Владимир, паглядзелі сёння гэтыя сведчанні. Для нас, журналістаў, гэта было таксама цікава з пункту гледжання, якія мэты пераследуюць нашыя суайчыннікі там на гэтай вайне. У вас якія пачуцці гэтыя людзі выклікалі, калі вы з імі размаўлялі, калі вы іх бачылі? Сложно однозначно ответить, потому что людей было много, и те, которые упали, в общем-то, на само интервью, и те белорусы, которых мы не успели просто-напросто физически опросить, скажем так, мы просто с ними разговаривали, это своего рода такой своеобразный срез белорусов, потому что эти белорусы прекрасно знают, что было в 2020 году. Некоторые из них даже голосовали за Тихановскую. Эти люди прекрасно понимают, что происходит в Беларуси, но при этом всем они спокойно пошли на войну, и большинство из них пошло исключительно из-за денег. А не было такого адчування, што пайшлі, акрамя таго, што з-за грошаў, з-за таго, што яны не ўяўлялі сапраўднай сітуацыі. Як адзін з герояў сказаў, што я не ведаў, што аж так на СВО. Это крайне малый процент. В основном все говорят, что, слушайте, мы смотрели там ТикТок, Ютуб, мы видели все, что происходит, но это для кого-то это хорошие деньги, для кого-то это возможность избежать наказания, потому что некоторые были уже осуждены или ждали суда, и поэтому пойти на войну для них, в принципе, нормально.
А вот калі казаць пра самых гэтых герояў, вот ці можна сказаць ім, што ім проста не пашанцавала? Адзін з іх кажа, што ён і ў Еўропе пабываў, і ў Расіі, але вот, ну, так склалася, і ён нават не можа назваць прычыну, чаму ён падпісаў кантракт з Расійскай Федэрацыяй. Я скажу, этим людям повезло. Этим людям повезло оказаться вот в лагере для военнопленных, потому что то, что было за кадром, естественно, мы не можем о многом говорить, но мы смогли поговорить не только с теми людьми, которых мы записали, но, в принципе, со всеми белорусами, которые там находятся. И мы понимаем, что этим людям повезло, потому что их отправляли вот в эти мясные штурмы, в общем-то, это дорога в один конец. Федор Владимир, вы кажаце пра тое, што шмат паразмаўлялі, акрамя тых, каго мы зможам у фільме пабачыць. Я так разумею, што людзі адмаўляліся. З якіх прычынаў? Некоторые отказывались, некоторых мы просто физически не смогли опросить. А адмаўляліся з якіх прычынаў? Ну, были люди, которые говорят, что мы боимся провокационных вопросов, например, по поводу Светланы Тихановской. Ну, то есть это, в общем, показывает то, что люди эти собираются вернуться в Беларусь. При этом іх там нічога не чакае страшнага, калі яны туды вернуцца, у сэнсе не будзе крымінальнага пераследу. Да, но они выбрали такую вот позицию, мы не будем ничего говорить. Ну, это прям считанные единицы, просто остальных мы и так были с утра до позднего вечера, и с учетом того, что у нас еще были другие задачи в Украине, мы не могли остаться на более такой длительный срок. А вы размаўлялі з імі, як яны ставяцца цяпер да украінцаў пасля таго, як потрапілі ў полон? Знаете, я вам так скажу, эти люди узнали про Женевскую конвенцию, только находясь, вот, о своих правах каких-то, да, только находясь в плену. И это вот показывает то, что вот находясь в плену, вот теперь они понимают, что, оказывается, у них есть права. И эти права, в общем-то, соблюдаются. Потому что перед каждым интервью, то есть мы спрашивали, человек согласен, не согласен. И остальные другие моменты, которые, в общем-то, тоже свидетельствуют о том, что их права защищаются. И это достаточно интересно. И, понятное дело, сейчас они про Украину говорят, не то, что там очень хорошо, но нормально. А от глядзіш на гэтага 18-гадовага хлопца з Рэчыцы, так? Што ён бачыў у жыцці? І ён выжыў. От як ягоны вобраз стасуецца з наймітам беларускім у российском войске? Ну вот, когда заходит такой человек в то помещение, где мы снимали интервью, то, конечно, это сразу же бросается в глаза, потому что остальные возраст побольше, и человек просто рассказывает об этом всем, и потом он говорит, что так мой брат, я хотел к брату своему пойти. Ну и мы в ходе беседы спрашиваем, так уже даже это наверное, было после того, как мы уже отключили камеры, говорим, так подожди, а брату сколько лет? Он говорит, да как мне. 18. То есть тебе тоже, то есть ему 18, тебе 18, а он воевал там уже 7 месяцев. Он такой, ну да. И вот это, конечно... А вот он приезжает в Беларусь, и все нормально. И никаких там, скажем так, уголовных дел в отношении его не возбуждают. Так, менавіта вы кажаце про тое, што яны не ведаюць свае правы, але яны таксама і не ведаюць сваю адказнасць, бо в Беларусі ёсць крымінальная адказнасць менавіта. Нет, ведь некоторые знают про это, некоторые знают, но они в принципе понимают, что так как они воевали не на стороне Украины, а на стороне России, в принципе это все будет. Ничего страшного не будет с этим. Для этого же никто не будет там засылать, как во Вьетнам, самолеты КГБ и возить человека. А як яны бачаць сваю будучыню? Яны зараз хочуць вярнуцца проста в Беларусь ці все ж таки спадзяюцца на вяртанне ў Беларусь? Ну, знаете, когда ты общаешься с пленными, то, безусловно, он будет говорить такие вещи, что да, я хочу вернуться в Беларусь. А есть подозрение, что может вернуться Да, я думаю, что, безусловно, кто-то из них в любом случае может вернуться просто потому, что, а что ему еще делать? У него нет никаких жизненных перспектив в Беларуси, этих перспектив у него тоже нет. Тем более, что там 80% белорусов в целом, да, это не только те, которых мы показали, это люди ранее судимые, причем так неоднократно судимые. Потому что любой человек, который... За забойство. Да, просто там кто-то за наркотики, потому что они, когда заходили, мы сразу же их, благодаря тем базам, которые у нас есть, мы сразу же быстро проверяли и смотрели, сравнивали то, что они говорят, с тем, что, в общем-то, есть на самом деле. И очень многие, в общем-то, и скрывали
на некоторые нюансы своей биографии. А хлусили неким чином, манипулировали Смягчали? информацией? Очень сильно смягчали. То есть я там судим когда-то по малолетке, ты смотришь последнее уголовное дело 2020 года. И начинаешь уже потом спрашивать, он, ну да, там что-то было, но я точно не помню. Но у нас это все есть, поэтому это такой был момент. А наколькі вам падаецца, наколькі атрымліваецца ў Расіі выхопліваць беларусаў? Сейчас намного больше. Вот то же самое, как что мы говорим, в общем-то, в этом материале, что если 2 года назад, например, там в месяц обращались журналисты с проверкой тех или иных пропавших без вести белорусов, это было там 2, 3, 5 человек, то сейчас это просто, можно сказать, десятки белорусов. И возраст все время уменьшается, вот, понижается. Если раньше... И, кстати, вот помимо возраста еще и уменьшается количество ранее судимых. То есть уже идут люди, которые, например, не совершали преступления, во всяком случае, в Беларуси. А как вы это отлумачите, что ситуация в Беларуси погоршается настолько, что люди, один раз... Само государство, оно закрывает на это глаза, дает возможность вербовать своих граждан. Оно и помимо... такую махчимость, да? Ну, конечно. Если кто-то, например, решит условно пойти воевать в полк Калиновского, я думаю, сразу же этого человека и всю его семью ждут только репрессии. И, безусловно, без каких-либо разговоров посадка в тюрьму. А люди, которые идут на войну именно на стороне России, для них все дороги открыты, они могут спокойно возвращаться назад в страну и потом опять выезжать. И... То есть увеличивается... И само государство, повторюсь, оно не говорит своему союзнику, что ты, смотри, белорусов не вербуй, не надо. Это для нас там какие-то, условно, появляются проблемы. Государство просто умывает руки и говорит, что... От яны таксама распавядалі на вашых відэаматэрыялах пра тое, як гэта фактычна вайна дронаў, там проста на знішчэнне ў мяса, там з 300 чалавек 7 выжываюць. Яны разумеюць, што Украіна рэальна моцная і ідзе да перамогі, і што Расія, Да. И тут, вы же поймите, мы вырезали только самые основные куски, и желательно мы там использовали без нецензурной лексики. Они очень достаточно лаконично объясняют, почему Украина сильнее, потому что те возможности, которые есть у Украины, те дроны, та разведка, нет шансов. Ну и плюс сама вот, скажем так, стратегия, тактика такая. Их же вот действительно привозили и просто пускали на мясо. И они идут по ровно таким же людям, которые шли там 2, 3, 5, 10 дней назад. У них нет шанса вернуться, потому что, как тоже там рассказывали, я не помню, дошло это в конечный материал или нет, что если ты возвращаешься, либо ты отступаешь, тебя просто свои убивают и все. Мяне таксама ўразіў расповед, калі адзін з палонных казаў, што ён фактычна як бы помсціць пайшоў, бо да гэтага загінуў сваяк. Ці калі яны кажуць пра тое, што разумеюць, што Украіна цяпер мае моц, ёсць такое, што вот трэба умоўна дабіць ворага, такое разуменне? Вот такой ответ, когда мы услышали, почему человек пошел, нас как-то и удивил. И мы переспрашивали, потому что не до конца было понятен мотив. Но сейчас они прекрасно понимают, что шансов у них попросту не было даже изначально. А добить, поймите, они не мыслят такими категориями. Они пришли туда заработать денег. Никто из них не думал, что они там будут убивать, не убивать, они будут умирать, либо не будут умирать. Им пообещали очень, очень хорошие деньги, и они пошли туда за деньгами. И некоторые из них получили, некоторых эти деньги до сих пор лежат на карточке, они воспользоваться никогда не смогут. И, как тоже было сказано, едва ли кто-то доживает до своей первой зарплаты. А калі казаць пра сваякоў, ведаем, калі блогер, напрыклад, украінскі Золкін там у прысутнасці гэтых людзей тэлефануе сваякам у Расіі, яны размаўляюць там праз тэлефон на гэтую рэакцыю. Ці вы таксама хацелі правернуць такі эксперымент? Ці не разглядалі такого? У нас спрашивали, будем ли мы давать такие возможности, но мы эту возможность специально, в общем, не рассматривали. Чему, каб не спалить людей неким чином? Нет, вопрос не в этом, просто не рассматривали. Мы приехали туда поговорить и увидеть вот этих белорусов, понять их мотивы, понять причины. И ведь их там много, и это разные люди с разных областей, с разным образованием. И понять, почему они пошли не защищать свою страну, да, то есть они пошли в другую страну на войну,
И, как оказывается, фактически мы видим, что это все исключительно из-за денег. Ну, просто все збольшага нам даводзяць, што беларусы не хочуць ваяваць з украінцамі. Сам Лукашенко сёння, прынамсі, пра гэта казаў, але ж ёсць... Ну, безусловно, да, но эти люди для него... Вы кажете, их шмат. Да, и для него эти люди это просто, это не знаю, это просто... Их не существует, их не существует, никто их не будет забирать. И они уже потом камеры выключались, и мы разговаривали, и они говорили, так а почему действительно нас не забирают? Ну вот мы же как-то, вот, неужели, он же знает про нас, все знают Лукашенко. про нас, да. А мы говорим, что ну так а вы, ну как вы действительно думаете? И там вот в самом конце, в общем-то, было четко, ясно объяснено. Так, у самом конце фактично. То бок яны не вераць у тое, што Александр Лукашенко захоча іх выцягнуць. Ну, они знают прекрасно, что их никто не будет вытаскивать. Ну, вы же поймите, вот, если Лукашенко их захочет забрать, что ему дать взамен? Политических заключенных? Хорошо. Так, а что ему важнее? Вот эти люди, белорусы, там, воевавшие на стороне союзника, либо санкции? Зрэшты, яны там у тым ліку выказваліся на адрас палітзняволеных. Ці не было у вас адчування там нейкага негатыўнага стаўлення да удзельніка падзеяў 2020 года? Ну, у каждого по-разному это. Кто-то описывает эти события, ну, повторюсь, все знают. У некоторых людей даже есть знакомые политические заключенные. И все знают прекрасно и о Светлане Тихановской, и о том, что было, и о репрессиях. Они это все прекрасно знают. Будзе іншая яшчэ частка? Ну, я думаю, что мы соберем... Там очень много материала, и нам пришлось понемножечку просто сделать, потому что, ну, на 10 часов фильм никто ж такое смотреть не будет. Поэтому, я думаю, мы соберем, потому что помимо общения мы еще, безусловно, смогли просто пройтись, посетить различные там места этого заведения. Владимир, дзякуй вялікі за вашу працу, за гэтае сведчанне і, канешне ж, за сённяшнюю размову. Владимир Жыгар, прадстаўнік ініцыятывы «Белпол», быў у нашай студыі. Цяпер да сталай нашай, ну, ўжо можна сказаць, старай, у нейкім сэнсе рубрыкі «Жыццё рэгіёнаў», якую мы робім разам з нашымі калегамі з Багамеды. І пачынаем з гомельскіх двароў, якія зараслі травою па пояс і нават вышэй. Дзіцячыя пляцоўкі другога паводле насельніцтва гораду Беларусі нагадваюць закінутыя чарнобыльскія раёны. Жыхары дасылаюць у незалежныя медыі здымкі гомельскага бур'яну, праз які дзеці не могуць дабрацца да горак і турнікоў, ды і само абсталяванне выглядае жудасна. У адказ на скаргі у гарвыканкам гомельскія ўлады параілі жыхарам ісці з дзецьмі гуляць на іншыя вуліцы. Маўляў, падставаў для абнаўлення абсталявання няма, а траву, са словаў чыноўнікаў, косяць згодна з графікам. Пакуль дзяржаўныя СМІ паказваюць прыгожую карцінку цэнтральных вуліцаў і сцвярджаюць, што ўсе раёны Гомлю ахопленыя пакосам, санітарныя службы знайшлі на тэрыторыі гораду 130 парушэнняў. У асноўным несвоечасовае выдаленне пустазелля. Жыхары вуліцы Савецкай таксама далучаюцца. Трава пакошаны толькі з боку дарог, а ў дварах трава вышэйшая за калена. На праспекце Рэчыцкім карціна яшчэ горшая. Там трава ў рост чалавека, калі што каля 95-го дому. Дзеці могуць гуляць у хованкі, і мы таксама плацім падаткі. Пакуль жыхары Гомлю змагаюцца з уладамі, каб зрабіць чысцейшую сушу, у Слуцкім раёне людзі спрабуюць прыцягнуць увагу чыноўнікаў да мясцовай ракі, у якую зліваюць забруджаныя сцёкі. Жыхары вёскі Працавічы апублікавалі відэа таго, як прырода пакутае ад дзейнасці мясцовых арганізацыяў. У забруджанай стокамі старыцы ракі Случ гіне рыба. Улады абяцалі зрабіць рэканструкцыю ачышчальных збудаванняў, але яна ў планах да 2030 года. Людзі неаднаразова звярталіся ў Менскі абласны камітэт прыродных рэсурсаў і Слуцкводаканал. Аднак скіданне працягваецца, не дапамаглі і звароты ў адміністрацыю Лукашэнкі. Калі ў пэўных раёнах улады не чуюць жыхароў ці адмаўляюць ім у дапамозе, то ўслонямі людзей папросту падманулі. Чыноўнікі паабяцалі жыхарам дамоў заасфальтаваць іхныя вуліцы ў гэтым годзе, калі людзі за свой кошт заменяць інжынерныя сеткі. Жыхары пагадзіліся і выканалі работы без дапамогі дзяржавы. За ўласныя грошы. Яны замянілі мясцовыя водаправод, каналізацыю і іншыя інжынерныя сеткі.
Але ўлады сваю частку дамовы не выканалі. Сёлета жыхары застануцца без новай дарогі. Цяпер ім абяцаюць пакласці асфальт у 2027 годзе у рамках рыхтавання да дажынак. І напрыканцы зазірнем у вынікі нашага галасавання, чаму адключылі рэтрансляторы. Самы папулярны адказ: Лукашенко папросту перапужаўся, 56%. На другім месцы 20% Лукашенко дамовіўся з Зеленскім і 16% за тое, што Лукашенко дамовіўся з Пуціным. Што не было ніякіх рэтранслятораў, як сцвярджае прапаганда, прагаласавалі 8% тых. Прывітанне спадару Дзерману і ягонаму варыянту адказу пра то, што не было ніякіх рэтранслятораў. Ну а наш эфір падышоў да свайго лагічнага завяршэння. Дзякую вам за ўвагу і каментары ў онлайн-трансляцыі. У студыі для вас працавалі Анастасія Русецкая і Віталь Бабін. Да сустрэчы ў наступных эфірах. Пакуль.